пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Хвала Христу, шановні наші радіослухачі і ютуб-глядачі. З вами ў эфіры праграма «Манаства на Беларусі» і сёння нашым госцем у студыі з'яўляецца айцец Михаліт, ксёндз Александр Ашмянчук. І ў гэтым годзе гэта такая незвычайная падзея, святкуюць 100 год свайго існавання. Таму, па-першае, віншую вас з юбілеі. І вельмі дзякую, што дайшлі да нас у студыю. І, можа, адразу так самага пачатку пойдзем на старт і вернемся на 100 год назад і паразмаўляем аб тым, як пачыналася гэта гісторыя і як увогуле, дзе і дзеля чаго была заснавана такая кангрэгацыя, як Михаліты. Вітаю ўсіх сардэчна, пахвалёны Езус Христус. Дзякуй за гэта запрашэнне. Сапраўды, як сястра падкрэсліла, гэты год для нас асаблівы. Святкуем усім сэрцам, як толькі можам. Радуемся, што наш ордэн ёсць. І нават, так думаючы, нават трэба ніжэй трошку, нават болей, чым 100 гадоў назад накіравацца, каб паглядзець. Сапраўды, як усё нараджалася, як сапраўды наш ордэн быў такім провід Божым і як гэты провід Божы ва ўсім гэтым кіраваў. На пачатак трэба было б узгадаць нашага айца-заснавальніка. Нашым айцом-заснавальнікам з'яўляецца благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч. І пагэтаму за кожным разам, як я бачу сястру, то, папросту Михаліцкая павінна быць пакліканне, бо Михаліна Маркевіч. Гэта ўсё так з'яднанае ў адно. І пагэтаму сапраўды скірую увагу на пачатак на асобу нашага айца-заснавальніка. Увогуле, хто гэта быў за чалавек. Ён нарадзіўся ў 1942 годзе у Польшчы на поўдню у такой вёсачкі Прухнік. Гэта, каб больш было складана, гэта Жэшаў і тыя раёны ўсе, так званыя Падкарпацця. Гледзячы на яго жыццё, самае, што асноўна трэба падкрэсліць, што дзякуючы сям'і, рэлігійнай сям'і, гэта папросту пакліканне яго ўсё нараджалася. Калі так, гледзячы на яго жыццё, так у біяграфіі напісана, што такія вельмі важныя два пункты, такія звязаныя з жыццём рэлігійным. Першае, гэта такі асаблівы напіс, які быў на бэльцы ў хаце. Было напісана: «А слова сталася целам і пасялілася між намі». Сапраўды, калі Езус ёсць з намі, то гэта ўжо вельмі добра. І таксама быў такі малюнак, дзе напісаныя ініцыялы Езуса Хрыста, ІХС. І таксама другім месцам, паводле біяграфіі, гэта было месцам абраз Маці Божай Чанстахоўскай, які бацькі Браніслава Маркевіча дасталі падчас свайго шлюбу. І паколькі ўспамінаюць, гэта было месца асаблівага спаткання заўсёды ўсёй сям'і на малітве. Так што пакліканне ўжо нараджалася ў благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча з яго дзяцінства. Далей, як гэта юнак, то трэба ж пайсці кудысьці вучыцца. Скончыў школу ў сваім месцы, потым пашоў у гімназію. І калі паглядзець у гімназіі, то ён успамінае гэты перыяд, так называе, крызіс веры перажыў тады. І так цікава, калі так нават думаю увогуле пра моладзь і пра сябе калісьці, то крызіс веры гэта папросту актуальна для кожнага з нас. І ён падкрэсліў у сваіх запісках, што крызіс веры ў яго наступіў пад уплывам усіх філасофскіх якісьці такіх кірункаў, якія паглыбляліся, таксама з насмешак прафесараў адносна веры. І гэта папросту, як ён успамінаў, калі ён гэта ўсё чытаў, калі ён гэта пазнаваў, то гэта папросту для яго зрабіла ўсё ж такі вялікі адпячатак. І самае, што ён успамінае, нягледзячы на тое, што і крызіс веры гэты праходзіў, казаў, што заўсёды не было ў яго супакою ў сэрцы. І гэта, напэўна, супакой гэты кіруе кожным чалавекам, бо як супакой у сэрцы, то нават і лягчэй жыць. І у яго такім маладосці вельмі важным момантам стаў такія незвычайная, можна так сказаць, падзея, якая адбылася. Калі меў 21 год, гэта было дакладна 3 мая 1963 года, дакладна пішу, бо гэта вельмі важнае, бо праз гэтую падзею нават гаворыць, што благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч быў прарокам у пэўным сэнсе. Расказвае, што прыйшоў да яго сябар
і расказаў такую неверагодную сітуацыю, што, будучы на вуліцы, спаткаў якогосьці маладога чалавека, які ішоў з ружанцам у руцэ і расказваў пра незвычайныя падзеі, якія маюць адбыцца, пра якогосьці мужа пабожнага, які павінен паявіцца на поўдню Польшчы, які шмат будзе працаваць для развою дзяцей і моладзі. Таксама сярод іншых такіх падзей ён сказаў, гэты малады чалавек, бо тады акурат былі такія, увогуле ў гісторыі былі і рэвалюцыя ў студзені, таксама іншыя падзеі палітычныя, Польшча таксама ў разбёрах знаходзілася. Ён таксама кіраваў гэтыя думкі, што гэта ўсё пройдзе, што будзе супакой, і наконец сказаў, што найбольш народ ваш вынясе папросту Бог, калі свету дасце папу. І гэта было сказано ў 1863 годзе. Так, гэта папросту ў нататках засталося. А самі ведаем, што сталася. Ян Павел II стаў папам рымскім. Пагэтаму на благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча гавораць, што ён прарок. І гэтая падзея зрабіла вялікі адбітак на яго жыцці, бо таксама думаў, кім хоча стаць. Нават пішацца, што хацеў быць жаўнерам, але ўсё ж такі разам з гэтым сябрам, які гэта яму расказаў, яны папросту ўступілі ў семінарыю ў Пшэмысле. Разам гэта падзея на іх так пакіравала. Напэўна, думалі стаць папамі. Можа і так. Але калі б ішлі ў семінарыю, то, напэўна, ведалі, што ідуць, каб служыць. Але гэта таксама вельмі добрая думка. Нават прыпамінаецца, як у маёй роднай мясцовасці заўсёды ксёндз смяяўся, гэта парафія святого Пятра і Паўла, і такая легенда заўсёды была. Фігура Пятра, які сядзіць, і быў такі палец у яго на назе. Казалі, як хочаце стаць папам рымскім, нам трэба да яго дакрануцца. І калі так глядзіш на гэту фігуру, то ўсё папросту гэты палец толькі аж свеціцца, што так шмат людзей хоча дасягнуць такой. Але вяртаючыся да благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, так, стаў клерыкам, стаў святаром дыяцэзіяльным, потым працаваў у парафіях, быў таксама, вучыўся ў Львове, у Кракаве пэвен перыяд, быў таксама прафесарам у семінарыі пазней, так што так вельмі адукаваны чалавек быў, нават пасля сябе аставіў некалькі твораў, але што хацеў бы так, больш хацеў бы звярнуць увагу на яго жыццё, якое ён праводзіў у парафіі, бо гледзячы на тыя, паталогіі заўсёды ёсць якісьці ў свеце. Першае, што ён скіраваў сваю увагу, так трошчучыся аб людзей, гэта такая барацьба з алкагалізмам. І таксама Браніслав Маркевіч з'яўляецца такім асаблівым апекуном у гэтай справе. Увогуле, на логі гэта было цяжкое. Вядома, карчмы ўсюды і ў тыя часы было вельмі шмат, і ён на гэта паставіў такую першую і асноўную барацьбу. Нават будучы ў адной з парафій, ён устанавіў нават такую вельмі прыгожую рэч, што той, хто жаніўся, бацькі павінны былі ўнесці пэўную квоту у касу парафіяльную, і калі вяселля адбывалася ў супакой, ніхто нідзе не пабіўся, то гэтыя грошы вярталіся наадварот да гэтай, папросту да пана маладога, можна так сказаць. Але калі ўжо якаясьці бойка была, то гэтыя грошы заставаліся ў парафіі і ішлі таксама на развіццё і падтрыманне асаблівым чынам бедных людзей. Так, Браніслав Маркевіч вельмі так практычна падыходзіў да гэтага ўсяго і стараўся сапраўды, каб гэтыя паталогіі такія жыццёвыя, каб іх выкараніць. Таксама, калі ён прыходзіў на парафію, ён таксама бачыў, што людзі патрабуюць якуюсьці канкрэтную прафесію. І нават да таго ішло, у адной парафіі ён заарганізаваў першую такую, можна сказаць, паліклінічку такую на месцы, каб таксама дапамагаць хворым. Таксама ён развіваўся і пасылаў, нават дапамагаў, каб хтосьці з людзей ехаў і праходзіў якуюсьці кваліфікацыю у якімсьці ремесле канкрэтным. І каб потым вярталіся на месца і маглі гэта ремесло таксама уводзіць у гэтых мясцінах. Так што бачыў гэту бяду людскую Браніслав Маркевіч і хацеў папросту увесь час гэта развіваць. Таксама Браніслав Маркевіч за гэтыя часы
быў так спазнаны як добры і рэкалекцыяніст, айцец духоўны для сясцёр законных. Таксама, будучы прафесарам у Пшемыслі, але таксама увогуле быў добрым катэхетам. Можна так сказаць, дзеці гарнуліся да яго ўвесь час. І, напэўна, потом гэта ўсё пайшло ў гэтым кірунку таксама. Вялікай дапамогай таксама быў падчас эпідэміі, калі была ў Пшемыслі, таксама напісана, што ахвотна дапамагаў усім хворым, якія гэта патрабавалі. Але, як у кожнага чалавека, гэта вельмі добра ёсць, да чагосьці вышэйшага ўвесь час чалавек павінен кіравацца. І гэта думка ўвесь час мучыла таксама благаслаўлёнага Браніслава, і ён хацеў стаць законнікам. І тут, можна так сказаць, усё провід Божы так у яго жыцці пакіраваў, што ён за гэтай думкаю пайшоў і аж апынуўся аж у Італіі. Хацеў, такое трошку панесці суровае жыццё, так каб сурова падыходзіць у такім жыцці законным, і хацеў уступіць у закон тэатынаў, які адзначаўся такой асаблівай такой асцэзай у сваім папросту жыцці. Але так провід Божы пакіраваў, што як ён апынуўся, але апынуўся ў салезіянцаў, якія у той час акурат таксама іх ордэн папросту распачынаў развівацца і трапіў яксьці да святога Яна Боска. Жыццё паказвае, што святыя людзі паміж сабой яксьці ўвесь час спатыкаюцца. І гэта адбылася таксама вельмі важная падзея, што ён уступіў да салезіянцаў, дзе адбыў таксама ўсё як паложана, як у законе, фармацыю. І таксама ў 1887 годзе на рукі Яна Боска злажыў шлюбы як салезіянін. Вельмі такая прыгожая гісторыя, але ідучы далей за гэтай думкай, ён, вядома, як патрыёт хацеў працаваць у Польшчы і хацеў гэтую думку айцоў-салезіянцаў, асаблівым чынам выхавання дзяцей, моладзі, таксама перанесці на польскую зямлю. І так ужо сталася, што провід Божы зноў кіраваў, і ён трапіў зноў у Польшчу, на гэтае Падкарпацце, у такое месца, якое называецца Miejsce Piastowe. Такая парафія тады была невялічкая, трапіў ён туды як салезіянін і там затрымаўся, як на пачатак напісана. Тое, што ён убачыў, было трошку, думаў, што будзе вельмі добра, а касцёл стаяў новенькі, толькі што зроблены, яшчэ некаторыя рэчы было трэба дарабіць. Меў дом парафіяльны такі стары, можна так сказаць, амаль валіўся. Але адна думка, якая мне заўсёды так спадабалася, як ён запісаў у сваіх запісках, ён напісаў: добра, умовы, можа, у мяне цяжкія, але найважнейшае, першае, што зраблю, гэта займуся духоўным жыццём сваіх парафіян. А Бог пакіруе далей усім гэтым вельмі добра. Чалавек сапраўды веры і які волю Божу прынімаў у сваім жыцці, і так все сталася. І па гэтаму заслынуў як добры спавяднік, вельмі шмат часу ахвяраваў менавіта на гэтую паслугу. І таксама ўсё і распачалося, і таксама выхаванне з дзецьмі. Толькі Браніслаў Маркевіч паявіўся на гэтай парафіі, і адразу тады шмат было сіротаў, і гэтыя сіроты началі папросту разам збірацца на гэтай старой плябані. Далей провід Божы кіраваў спачатку і парафію трошку паднялося, і новую плябанію выбудавалася, потым знаходзіліся добрыя людзі, якія дапамагалі, і ў канцы канцоў быў збудованы вялікі такі дом выхаваўчы менавіта для гэтых дзяцей. Нават, кажацца, што было нават 200 і болей дзяцей, якія выхоўваліся ў гэтых папросту месцах. І так памаленьку зараждалася гэтае жыццё і таксама наш ордэн з гэтага ўсяго. На пачатак ён, каб атрымаць гэта выхаванне і папросту каб сабраць людзей, ён залажыў таварыства «Стрыманасць і праца», бо гэта галоўны заклік таксама і салезіянцаў, і нас як міхалітаў – «Стрыманасць і праца». І гэтае таварыства яна таксама ў сабе збірала, і таксама накіроўваліся таксама людзі, якія
выхаваліся тут, якія дасталі працу, бо гэты дом выхаваўчы не быў такі проста. Там дзеці і моладзь, ён ведаў, Браніслаў Маркевіч, што трэба выхаваць таксама потым добрых у будучыню людзей. І ён гэта аб'ядноўваў выхаванне працавітых, каб мелі канкрэтную прафесію, каб мелі канкрэтнае ремесло, штосьці ўмелі, нават аркестры былі у такім сэнсе. Так, глядзіш на гэтыя фотаздымкі і падзіўляеш, адкуль гэта ўсё бралася. Ну, пробіт Божы далей гэтым усім кіраваў. І паяўляліся таксама кандыдаты, якія хацелі таксама прысвяціць сваё жыццё гэтай асаблівай папросту службе. І так нараджалася гэты ордэн, які цяпер называецца, потым гэтае таварыства, яно перамянілася і было называлася таварыства святога арханёла Міхала. Потым Браніслаў Маркевіч, ну, так злажыліся ўсе абставіны, адышоў ад салезіянцаў і паявілася ўжо наше таварыства святога арханёла Міхала. Таксама, што вельмі важна зазначыць, тое, што ён таксама арганізоўваў друкарню, і вельмі вядомае было часопіс «Стрыманасць і праца». Увогуле ён аб'ядноўваў сабе і быў выдаваны вельмі доўга. Апошні быў пад канец 2000-х гадоў затрыманы гэта часопіс, але ён у сабе збіраў такую інтэлігенцыю. І якія там артыкулы паўставалі, яны вельмі моцна такія былі цанёныя паміж людзей і асаблівым чынам такой інтэлігенцыі. Так што Браніслаў Маркевіч развіваў толькі што ўсё, што мог. І памёр Браніслаў Маркевіч у апіне святасці ў 1912 годзе. Ну, кажучы так прост, не дачакаўся кананічнага зацвярджэння нашага ордэна, але сказаў адну такую вельмі важную рэч да сваіх сыноў, хацеў бы нават прачытаць, спецыяльна выпісаў на ложу сваёй смерці. «Хвіліны гэта мае апошнія. Адыходжу, але вы застаецеся і павядзеце гэтае Божае дзела далей. Любіце адзін аднаго і палюбіце гэтае дзела ўсёй сваёй душой. Чакаюць вас цяжкія выпрабаванні, але таксама дапамогі Божай вам заўсёды будзе хапаць, пакуль верна будзеце сцерагчы правілы і загады, якія я вам пакінуў». І з такім, можна так сказаць, апошнімі словамі тэстаментам пакінуў нас айцец-заснавальнік. І доўга чакаць не трэба было, бо ордэн святога арханёла Міхала быў зацверджаны 29 верасня 1921 года. І пагэтаму адзначаем у гэтым годзе гэтую асаблівую гадавіну, сотую са дня зацвярджэння нашага папросту ордэна. А чаму менавіта такога апекуна выбраў Міхал Арханёлавіч? Сёстра маладзец, адразу. Так, зараз усё вытлумачу. Увогуле, культ святога арханёла Міхала ў гэтыя часы пачаў развівацца. У гэтыя гады, як ён быў у Італіі, усе мы добра ведаем, тады Леон XIII, папа рымскі, зрабіў абавязковым па заканчэнні святой імшы успамінаць гэтую малітву да святога арханёла Міхала, якую, напэўна, цяпер у Беларусі амаль у кожнай парафіі адмаўляюць пасля святой імшы. Вельмі добра культ святога арханёла развіваецца. Далей, будучы ён ужо ў месцы пястовым, таксама быў зацікаўлены адзін такі магнат Міхал Радзівіл гэтым распаўсюджваннем культу. І такой індывідуальнай перапісцы паміж Браніславам Маркевічам ён, так можна сказаць, захвочваў, хацеў, каб гэта таварыства Міхала Арханёла яно развівалася. Нават спецыяльна ахвяраваў такі вялікі абраз святога арханёла Міхала, які быў прывезены з Італіі. Таксама дапамагаў нашым клерыкам, якія хацелі быць і паслугоўваць, каб яны акончылі таксама вучобу. І гэтая думка, як сам потом Браніслаў Маркевіч падкрэслівае, увесь час думаў, каго ж выбраць такога асаблівага апекуна. І падумаў, хто ж, як не Міхал Арханёл, будзе такім асаблівым апекуном у такой нашай штодзённай барацьбе, асаблівым чынам прыкладам для гэтых маладых людзей, якія вырастаюць на сапраўдных хрысціянаў. Хто ж, як не Міхал Арханёл, будзе ім дапамагаць і іх аберагаць. І пагэтаму нават у першых словах, якія казаў,
глядзіце, маі вучні, даю вам прыклад святога арханёла Міхала, каб вы па яго прыкладу словам Божым, які ёсць галоўны меч у вашых руках, вы ваявалі і змагаліся за кожную душу. Так што ўсё так склалася ў адно, што маем такога вялікага заступніка ў нашым ордэне, як святы арханёл Міхал. Нават у тыя часы меў такі прывілей, каб накладаць шкапер святога арханёла Міхала, які ў апошнія часы таксама вельмі распаўсюджыўся, гэта прыняцце шкаплера Міхала арханёла. Так што маем асаблівага апекуна ў нашым ордэне. Ксёндз Александр, а можа вось так яшчэ з таго, што вы расказвалі, то так пачула, што асаблівым харызматам гэта была праца з дзецьмі, сіротамі. І штосьці яшчэ, на што быў як бы напраўлена ваша кангрэгацыя, які мае сэнс, якую працу падымаюць у касцёле? Гэта перадусім, калі браць паводле канстытуцыі, это галоўнае наше папросту выхаванне дзяцей і моладзі асаблівым чынам беднай і апушчанай. Это галоўнае папросту нашая справа, якой мы занималіся. Чаму занималіся, зараз вытлумачу, бо Браніслаў Маркевіч гэта ўсё развіваў. Началося ў месцы пястовым, потым паяўляўся яшчэ адзін дом выхаваўчы, потым другі, потым трэці, нават на сучаснай Беларусі ў тыя часы паявіўся, гэта таксама потым падкрэслю, першы дом выхаваўчы. І гэта ўсё папросту распаўсюджвалася. Нас, міхалітавых выхаваўцаў, было вельмі шмат. Адзін такі вельмі значны перыяд быў, калі перажывалі ў 1950 годзе, калі камуністычная ўлада дашла, яна папросту пазакрывала ўсе домы выхаваўчыя. І гэты час быў для нас такі, гэта выпрабаванне хіба асабліва, якое падкрэсліў Браніслаў Маркевіч. Трэба было нанова адкрыць наша папросту пакліканне. Бо сапраўды засталіся мы без галоўнага нашага харызмата, калі маем просто перашкоды. Чым занімацца? Вось гэта была такая галоўная справа. Дзе, што нам рабіць? І распачынаючы ад вельмі простых вікарыяў дзесьці на парафіі, выхавання, усюды ж моладзь і дзеці ёсць, не гледзячы на тое, дзе мы папросту ёсць. І так это ўсё папросту развівалася і развівалася. Потым, калі ўжо прыйшлі добрыя часы, 70-е годы, таксама міхалітаў запрасілі, каб паехаць на місію ў розныя краіны. Это таксама вельмі моцна паспрыяла. Дзякуючы гэтаму шмат ідзе нас ёсць, хоць лічба нас невялікая, але шмат ідзе на місіях выехалі. Потым, калі ўжо ўсё лагодзілася, сапраўды вярталіся да гэтага першага нашага сутнасці нашага ордэна, пры парафіях закладаючы так званая араторыя, дзе папросту гэтыя месцы былі асаблівым такім спатканнем для гэтых дзяцей. Так, дзеці, якія не маюць папросту нават звычайнай апекі, маглі спакойна правесці з Богам гэты час. Таксама ў Гатава трошку перапынак эта эпідэмія зрабіла, але таксама такое добрае сведчанне. Гэты дом ёсць такім, заўсёды прыходзяць дзеці, якія папросту бачна, ведаюць добрай гісторыі іх, і гэта ёсць месцам, дзе яны могуць папросту пабыць у нармальных варунках і пабыць блізка Бога, ввогуле пра Бога даведацца, як яны нават часамі смяюцца. Ты католік ці праваслаўны адзін да аднаго? Адно дзіцё вельмі так мудра сказала: я праватолік. Я праватолік. І поэтому у гэтым кірунку ўвесь час развіваецца. Таксама у нашым ордэне да нядаўнага часу таксама мы праводзілі два дзецкія дамы. Цяпер яны таксама, толькі застаўся адзін з гэтага, і то гэта ў аспекце ўжо зачыняецца, бо вот такая ўжо палітыка. Нема патрэбы ўжо ў больш такім праводзіць, усё ж такі сацыяльныя службы таксама гэтым добра занімаюцца, і пагэтаму наш ордэн пашоў у кірунку таксама, як Браніслаў Маркевіч, каб выхоўваць моладзь і дзяцей. Вельмі шмат у нас школ, якія мы праводзім, вельмі знаных на тых тэрыторыях, дзе мы знаходзімся. Нават само месца пястовае. Здавалася, закрэцца это месца пястовае ўсё. Там вялікая школа, тэхнікум, ліцэй, дзе вучыцца і веды здабывае болей за 1000 чалавек. Пагэтаму нават там давялося не раз быць, нават практыкі катэхетычныя праводзіў. Сапраўды маем і далей выхоўваем і спаўняем гэтае наша галоўнае
пакліканне, да чаго мы пакліканыя, выхоўваючы дзяцей і моладзі. Нават будучы на простых парафіях, усюды ёсць гэтыя асобы, якія патрабуюць нашай дапамогі. Но вы сказалі, што вас не шмат гэта колькі? Увогуле нас у свеце каля 300 чалавек. У гэтым 10-15 братоў законных, бо ў нас таксама яшчэ і браты ёсць, астальныя гэта ўсе святары. А ў свеце дзе? У свеце. Калі я так налічыў, добра так лічыў, налічыў 16 дзяржаў, дзе мы працуем. Гэта перадусім, калі так ужо браць. Ну, Польшча, гэта наше, можна сказаць, месца, дзе мы ўсе збіраемся, там і айцец генерал, гэта наша месца, можна сказаць, сэрца нашага ордэна. Далей наш ордэн ёсць у Аўстрыі, Германіі, у Італіі, Канада, Злучаныя Штаты, Парагвай, Аргентына, Дамінікана, Пуэрто-Ріко. Далей, калі пераляцець у Аўстраліі, Папуа-Новая Гвінея, ну і Украіна, Беларусь. Гэта, наконец, увогуле ўсюды. Але таксама, гледзячы на гэта, просто там на місіі, як расказваюць святары, як быў у семінары, вельмі часта прыязджалі, расказвалі, дзяліліся сваім дасведчаннем. Ну, развіваецца ордэн, бо таксама і ў Папуа-Новай Гвінеі і семінары ёсць, і нават маем сваіх ужо тамтэйшых міхалітаў, і таксама ў Парагваі развіваецца, таксама дзейнічае семінарыум, таксама тамтэйшых ужо маем. Нават ў апошні час у Італіі. Увесь час толькі палякі туды ехалі, каб вучыцца, а так гада 3 назад паявіліся першыя пакліканні менавіта з тамтай самыя італьянцы, якія цяпер будуць меснымі такімі міхалітамі. Неверагодна. А як дабраліся да Беларусі? Ой, да Беларусі доўгая дарога. Я нават пашчытаў уже на Беларусі амаль зараз 100 гадоў мы будзем працаваць. Ого. Бо, як я ўспамінаў, калі наш ордэн і так увогуле першай пляцоўкай, якая была, можна сказаць, за граніцай арганізована, это была менавіта пляцоўка на сённяшняй Беларусі. Недалёка Баранавіч, такая мясцовасць, якой амаль няма, толькі пару хатак Дзедкавічы. Это каля Баранавіч. У 1925 годзе там нам адна храбіна ахвяравала дом, каб мы там вялі наш дом выхаваўчы. Сапраўды, і свая ізноў аркестра там была, існавала школа для местных і таксама дзяцей. Было там і хлопцаў каля 30-40 дзяцей. І гэта, на жаль, усё таксама закончылася ў 1939 годзе, калі прыйшла вайна. Гэта трэба было закрыць усё. Ну і таксама, можна так сказаць, маем мучаніка беларускага. Ну, хоць касцёл не зацвердзіў яшчэ, але ў 1943 годзе святар, які там працаваў міхаліт, быў паскарджаны аб тым, што перахоўвае дзяцей і сям'ю жыдоўскую, і за гэта быў расстрэляны і спачывае цяпер. Знайшлі мы, як міхаліты, гэтую магілу супольную, там больш людзей, і спачывае на адным з могілак у Баранавічах. Так што таксама у Беларусі началі міхаліты працаваць нават на такім, маем добре папросту глебу, якая назначана крывёй, поэтому сапраўды апынуліся мы далей на Беларусі. Это месца цяпер там запаведнік. Нічога не засталося, так будучы там і адведваючы гэту тэрыторыю, усюду лес, а як напісана, мы там 500 гектараў зямлі мелі. Столькі ж сама 10 лесу. Таксама наше возера было, млын наш. Возера сталося, видно, што стары млын таксама. І нават толькі там 10 крыжык, які паказвае, што нешта там было, а так нічога не засталося, бо пад канец вайны гэта ўсё было падпалена, і ўсе карані папросту былі знішчаныя. Другім такім абуджэннем працы міхалітаў гэта былі 90-е гады, пачатак 90-х гадоў, дзе хіба большасць ордэнаў і папросту Беларусь адкрылася менавіта на развіццё веры ў нашай краіне. І першыя парафіі, якія, дзе працавалі міхаліты, это перадусім 3 парафіі ў 90-х гадах на Гродзеншчыне.
Першая парафія это ў Вулкавыскім раёне, Шылавічы, і яшчэ две парафіі, з якіх, можна так сказаць, я выводжуся, бо это Васілішкі і Старыя Васілішкі. Бо ў Старых Васілішках мяне хрысцілі, бацькі шлюб там бралі, ну потым, вядома, Васілішкі новыя, гэта большая мясцовасць, уже туды пасяліліся, і там я вырас уже ў новых Васілішак. Так што я з'яўляюся таксама пладом, можна сказаць, працы айцом міхалітаў папросту на нашых землях. Так што міхаліты потым, ужо калі так развівацца, то ў 2003 годзе адкрылі мы нашу парафію тут у Мінску. У Лошыцы, дзе далей працуем, дзе узводзім святыню. І год пазней таксама паявілася наша парафія, таксама парафія святога Арханёла Міхала, нават, як сказаў Казімір Свёнтак, каб гэта калісьці будзе санктуарыем святога Арханёла Міхала. І нават у 2013 годзе сам арцыбіскуп Тадэўш Кандрусевіч пасвяціў копію святога Арханёла Міхала з Гаргана менавіта ў гэтым месцы. І цяпер гэты святы Арханёл Міхайл адбірае там асаблівы культ і ёсць там шанаваны у гэтай фігуры асаблівай святога Арханёла Міхала з Гаргана, дзе мы таксама як міхаліты працуем. Ну, я думаю, што цяпер будзе самае традыцыйнае пытанне, якое часцей за ўсё задаюць усім хавітаваным. Як? Ну, акрамя таго, што вы, так, я так зразумела, раслі ў гэтым асяроддзі міхалітаў, але як менавіта вы самі адважыліся на гэты крок, на гэтае жыццё, на такі выбар? Часта аб гэтым думаю, бо часта мне гэта пытанне задаюць, і ўвесь час так думаю, што ж мне такое сталася? Можна сказаць, я пакліканне такое традыцыйнае. Не, там мне кірпіч на галаву упаў, нічога такога не сталася. Не, што дзяўчаты мяне кінулі таксама. Я папросту, яксьці так памаленьку рос да гэтай папросту, як Браніслаў Маркевіч, гэта мне заўсёды таксама паказваецца. Дзякуй Богу, вырас у традыцыйнай каталіцкай сям'і. Гэта для мяне таксама вельмі значнае, што папросту быў з самага дзяцінства выхаваны у веры. Таксама шмат гадоў быў міністрантам, увесь час прыглядаўся, як это ўсё выглядае, як працуюць міхаліты. Перадусім, это быў прыклад самых, бо таксама ёсць і сёстры міхаліткі, якія таксама айцец-заснавальнік залажыў, якія працуюць таксама ў Васілішках. І пагэтаму, дзякуючы ім, яксьці да гэтага дайшлося, да гэтага паклікання. Але хіба найбольш, што самыя, памятаю, цяжкія былі апошнія паўгода. Заканчваецца школу, здецыдавацца, куды ісці. Увогуле, так думаў, пайду дзесьці на Янкі Купала, у Гродна на універсітэт, штосьці з фізікай, з матэматыкай, ну ўсё залежыць таксама ад балаў, тэсты ўсё здаваў, як паложана. Але ўсё ж такі быў такога, не хапала супакою ў сэрцы. Што ж тут абраць? І калі памятаю, гэта сталася 15 ліпеня, дакладна гэтую дату памятаю, дзякуючы дапамозе адной з міхалітак, усё ж такі напісаў заяўленне, каб мяне ўзялі да міхалітаў. Эту дату, як цяпер памятаю, 15 ліпеня 2010 года. І гэта для мяне такі стаў асаблівым знакам, тады пачуў, наконец-то, што здецыдаваўся, такі супакой у сэрцы. Канешне, дзякуй і за падтрымку і таксама і бацькоў, бліжэйшага асяроддзя, хоць памятаю, адна з настаўніц. Потом мне гэта ўспомніла, казала, ну, як сядзеў на уроках, то я бачыла, нешта думае, лічыў варон за акном, але, кажа, ну што, вучыцца нармальна, чапаць яго не буду, хай лічыць лепей, главное, каб на вучобе нічого не сталася. І потом успамінала мне гэта, кажа, я ж гаварыла, хаця ж у закон не ідзе. Як мяне пасля святой імшы прыміцыйнай, яна мне гэта ўспомніла. Ну, і дзякуй Богу, стаў міхалітам. І гэта, ну, канешне, яшчэ помню такую вельмі важную справу. Убачыў у пэўным моманце, што нешта сёстры, таксама ксёндз, наканец пішуць. Ну, нормально называется, а і заўсёды гэтыя мне літары інтарэсавалі. ЦСМА. Говорю, ну што гэта значыць? Дарагія сёстры, скажыце вы мне. А яны увесь час, ну я думаю, нешта са святым Міхалам Арханёлам, толькі ўвесь час конгрэгацыю не разумеў, што это такое першая літара. Яны смяяліся, як пайдзеш у семінарыю, то даведаешся, што гэта значыць. Ну, пашоў у семінарыю і даведаўся. Але таксама помню,
Ой, вельмі часта такія вечаровыя катэхезы для мяне спецыяльныя былі. Гэта сястра Станізія заўсёды праводзіла мне. Ведала, куды, можа, так хачу ісці. Яна мне расказвала, што такое жыццё законнае. Увесь так час накіроўвала, паказвала, што гэта такое. Ну і дзякуй Богу, з'яўляюся міхалітам, працую тут у Беларусі, ну і радуюся свайму пакліканню. Ну, ось, я так гляжу на вас і думаю, напэўна, варта было. Варта быў гэты Напэўна. Вось я яшчэ хацела запытацца, колькі беларусаў, вось колькі маеце пакліканняў з нашай зямлі і ці сёння чакаеце, вось, напрыклад, ці ёсць хтосьці ў семінарыі, ці альбо кандыдаты з Лошыцы, напрыклад? Зараз мушу палічыць хуценька ў галаве. Увогуле нас, як святароў, 4. 2 з Шылавіч і 2 з Васілішак. Па 2 святары. Таксама з Васілішак ёсць яшчэ 2 сястры законныя міхаліткі. Так што пакліканні якісьці ёсць. Ну, на жаль, але увесь час і стараемся ў гэтай, і молімся ў інтэнцыі. Я апошняе пакліканне. Поэтому на мяне, як на маладога, то найбольшая адказнасць цяпер, каб пасля сябе таксама заставіць іх, каб хтосьці таксама пашоў у семінарыю. Але, канешне, сам ведаю па свайму прыкладу, што гэта справа Божая, і па гэтаму так прыкладам магу сваім паказаць, сваім прыкладам паказаць, што ёсць, чым ёсць жыццё законнае. Так, можа, дзесьці малады чалавек на якімсьці спатканні пачуе штосьці асаблівага, але ўвесь час я ведаю, што перадусім Бог павінен прамовіць да сэрца канкрэтнага маладога чалавека, альбо і дзяўчыны, а чаму? Міхаліткі таксама патрэбны. Ну, тут канкурэнцыю там заставляем. Так, у нас сёстры дамініканкі працуюць, поэтому ведаю пра гэта. А можа яшчэ такое, можа, наканец ужо, як бы падытожым усю нашу размову, аб чым мы размаўлялі, якія асаблівыя рысы павінен мець чалавек, які адчувае сваё пакліканне міхаліта? Вось што такога, што аб'ядноўвае ўсіх міхалітаў? Як гэта пытанне першы раз пачуў, то падумаў, філасофскі вопрос, які так вельмі моцна папросту падкрэслены. І так, першае, на што звярнуў увагу, так падумаў, як я міхалітаў калісьці як юнак папросту бачыў. І дайшоў да адной такой вельмі важнай справы. Для мяне міхаліт, канкрэтна мой пробашч і другі ў старых Васілішак, это папросту былі такія асаблівыя гіганты, якія ўсё ўмеюць, такія універсальныя, можна так сказаць. І гэта хіба што асаблівым таксама ёсць кірункам гэта працавітасць. І гэта ўвесь час я гэта падзіўляў, што вельмі шмат чаго ўмеюць, вельмі шмат у чымсьці разбіраюцца, так заўсёды адкрытыя папросту на дзяцей, на моладзь. Это мне папросту заўсёды гэта падзіўляў. Другая такая асаблівая рыса гэта радасць. Чамусьці, каго я знаў з міхалітаў раней, гэта папросту, я так смеюся, хадзячыя анекдоты. Ну і пэўна, таксама гэта і мне перадалося ў такім штодзённым жыцці. Такая асаблівая Божая радасць, якая папросту прысутная ва ўсіх папросту справах, якія чыняцца. Ну, усмешка з нашай твары чамусьці ніколі не знікае, гэта вельмі добра, бо так нават гледзячы на сучаснасць увогуле на свет, вельмі важна, калі ёсць гэтая усмешка. Нават для простых людзей, якія потым гавораць: «О, дзякую, што ёсць, што сваёй усмешкай вы нас папросту так падбадзёрваеце, даеце надзею». Нават калі звернеш простую увагу, дзесьці ў магазин пайдзеш, усмехнешся наканец, скажаш добрага дня, альбо нават калі запраўляеш машыну, то у чалавека таксама гэта усмешка паяўляецца. Так што гэта зараза вельмі добрая. Трэба перадаваць ёй і дзяліцца гэтай усмешкай. А другое, такое, што вельмі важна, і гэта таксама і Браніслаў Маркевіч увесь час падкрэсліў, это ахвярнасць. Нягледзячы папросту на ўсё. Так, ахвярнасць на пачатак я сам не ведаў, бо гэта выхоўваецца ў чалавеку, у семінарыі. Ведаю, што я да канца таксама да гэтага яшчэ, можа, не дайшоў у сваім жыцці, але гэта асаблівая ахвярнасць і вера ў Божы провід у жыцці. Это папросту, як казаў благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, такая думку вельмі прыгожую. Казаў так: «Маліцеся за мяне, каб я быў святым, бо калі ў народзе не хапае святых, у людскіх розумах паяўляецца цемры і не бачуць шляху, куды ісці». Пагэтаму да святасці гэтай ахвярнасці кожны з нас імкнецца.
Ну, дзякуй вялікі за такую вельмі размову, якая вельмі так будуе сапраўды. Я так адчуваю, што аж і падумала, трэба пачытаць штосьці пра Браніслава Маркевіча. І можа так вельмі жадаем вам, каб вы развіваліся, каб было як мага больш пакліканняў з Беларусі, з вашых парафій, у якіх працуюць і не толькі. І каб вось менавіта было так шмат тых людзей, якія так адважуцца пайсці такім радасным шляхам за Пана. Дзякуй за размову. Яшчэ раз з юбілеем. Дзякуй вялікі. Ну, культ святога арханёла Міхала далей развіваем, далей радуемся асаблівым чынам у гэтай фігуры святога арханёла Міхала з Гаргана, поэтому маем вялікага заступніка, вялікага дапаможніка ў барацьбе і з залежнасцямі, у барацьбе з сіламі цемры, бо да гэтага быў створаны. І поэтому далей будзем змагацца. Дзякую за запрашэнне. Ну, жадаю, што як святар могу жадаць Божага благаславлення вашай працы таксама, якую вы праводзіце для шмат людзей, якія маюць гэты, могуць штосьці пачуць пра веру. Дзякуй вялікі, пахвалёны Езус Хрыстос. Навекі вечны аман. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.